І гэтая адказнасць мужчыны і роля ў сучаснасці. Першая адказнасць – гэта адказнасць за сваё жыццё і за тую роль, якую я прынимаю і ў сучаснасці сёння. І таму задумацца трэба, напрыклад, задацца пытанне, якая роль моя сёння ў сям'і, напрыклад. У самотнасці, як я яшчэ адзін і так далее, а якую роль я выконваю сёння? Кім я з'яўляюся? Ці я сапраўды спаўняю гэтыя абавязкі, і чы я гэта добра раблю, чы Бог мяне за гэта пахваліць, чы я спаўняю волю Божую? Сёння. Чы я спаўняю гэтую ролю адносна да жонкі, як маю жонку, не? Да дзяцей, як маю, да бацькоў, як сын. У тым асяроддзі, дзе я жыву, якім я прабываю, чы я спаўняю гэтую роль як сын, як муж, як у працы начальнік, як на універсітэце студэнт, чи дзесьці там абавязкі, якія я сам спаўняю. Бо як я не буду працаваць, як я не буду спаўняць, то я астануся сам і пачынаюць прыходзіць пакусы. І тады ў гэтых пакусах часта чалавек можа прайграць. Якія выклікі для мужчын у сучаснасці? Напэўна, што мужчына, пра тое, што гаварыў пра святога Юзефа, вельмі важна, што ён стаіць, ён не ў цэнтры, але ён стаіць побач, і ён з'яўляецца гварантам апекі. І гэтую апеку адчувае і Маці Божая, і Пан Езус. Адчувае, не? І цяпер важна сабе задаць пытанне, а чы мае блізкія, як я, напрыклад, мужчына, муж жонкі, чы ў сваёй сям'і, чы яна адчувае маю апеку? Апека – это не ў тым фінансавая, бо заўсёды цяпер скажуць, ну, фінансавы дастатак, не? Это апека. Не фінансавы. Бо если был бы финансовый достаток, то жонка бы пошла бы работать, може, яким адвокатом, высшее получила, и сама себя достаток бы мела. Без мужа и без детей, не? И была бы под опекой, не? Але зусім про другую опеку тут относится. Опеку адчування, троску, і што заўсёды хтосьці ёсць нада мной, хто клапоціцца пра мяне. Клапоціцца пра мяне. Хто тады, калі я штосьці неправідлова зраблю, ён мне выправіць маю дарогу, не? Ён мне дапаможа. І ён будзе першы тым, хто са стараны мне скажа. Бо не тады, калі жонка даведаецца ад трэціх, чацвёртых падружак, што яна кепска штосьці робіць, а муж маўчыць, не? Чи не щось не так адбываецца, то не тады, калі усе знаюць, а муж і вочы адкрые, калі усе будуць ведаць, не? Не пра гэта чуванне і апеку, стабільнасць. І, напэўна, гэты выклік у сучаснасці, ён вельмі вялікі ёсць, каб жанчына адчувала, што за гэтым мужчынай, з гэтым мужчынам яна не адныя горы можа пераадолець. З гэтым толькі мужчынай. Не, напрыклад, там з якім мільярдэрам, чи, напрыклад, якім-то спартсменам, который... Не з гэтым маім. Можа, нізкага зросту, худого, который не пацяне нічога, не? Але з ім дам рады. І гэта адбываецца ўсё ў адносінах, так? Што пераадолеюць і труднасці, хваробы, цярпення, неўдачы, і ўсё, што будзе ў гэтым жыцці, што толькі з гэтым чалавекам я гэта пераадолю, не? Напэўна, у гэтых выпрабаваннях, калі паяўляюцца выпрабавання і крызісы, то мужчына заўсёды павінен памятаць, што ён з'яўляецца апекуном сваёй сям'і. То значыць, як мы нарысуем, напрыклад, жонку і дзяцей, то муж з'яўляецца гэтым колам, які апекуецца сваёй сям'ёй. І таму мужчына павінен
апекавацца і не пазваляць, каб яго сям'я разрушалася. Нават тады, калі можа быць правакацыя з другой стороны. Ён з'яўляецца гарантам стабільнасці, і ён, апякуючыся, ён не павінен пазволіць, каб фундамент сваёй сям'і, чи сцены сваёй сям'і дому, па кірпічыку хтосьці вынасіў, чы жонка, чы дзеці, чы ён з хаты, і разбіраў свой дом, не? Ён з'яўляецца тым гарантам, і таму, прыходзячы калі крызісы, чи цяжкасці, чи нават сваркі, ён павінен замаўчаць. Для добра сям'і. Ён з'яўляецца тым апекуном, который трошчыцца, каб дома быў супакой. Не было сварак. І ён не должен допусціць сварак. А чалавек сам сабой не будзе сварыцца. Бо хіба што, як начне ўжо разговариваць сам з сабой, жонка, то трохі... Ну, бывае. Але каб мы разумелі, што мужчына, на плячах мужчыны есть стабільнасць у хаце, не? В доме. Не быць правакатарам, не быць размаўляць пра цяжкія справы і так далее, але быць тым гарантам. І гэта заўсёды павінна адчуваць, бо, ведаеце, як часта дзеці гавораць, каго ты больше боишься, не, например, кого боишься, папу, не, маму чего, бо мама это, не, а часто дети спрашивают, а кого ты больше любишь? Папу, не. Боится, уважая, можу так сказать, але адчувае ту стабільнасць, не. Трэба там, каб дзіцё любіла маму і тату, не, але так па-дзецкі часамі это гаворыцца, не. І можна злучыць гэту, можа часамі эту боязь, то значыць аўтарытэт, не, што мама можа пазваляць, мама можа трошкі больш лаяльна падходзіць, а папа это гарант парадка. Зрабіў, паследствия маеш, так? І таму, не гледзячы на гэтую часамі можа і строгасць, так? Але дзеці адчуваюць у гэтай строгасці любоў. Яны адчуваюць у гэтай строгасці любоў, не? І тут вельмі важна, як мужчыны гэта разумець. Бо як у сям'і перастане быць апекун гэтай сям'і, і ён перастане спаўняць сваю роль, як перастане быць гэтым гарантам, што ён адказнасць бярэ на сябе, так? Не толькі у будаванні дому, фінансавым, не толькі тады, калі вор у акно будзе лезці, то жонка будзе будзіць, ідзі, разбірайся, не? Ты ж мужчына, ты хазяін, ідзі, разбірайся, ахраняй свой дом, да? Не толькі тады, але ахраняць свой дом ад спакусаў, ад граху, ад зла, ад ненавісці, ад зайздрасці, ад гневу. Тут трэба ахраняць свой дом. Бо гэта ўсё уваходзіць не через дзверы, не через акно, бо можна паставіць на лепшыя окна, але уваходзіць через нас, дамаўнікоў гэтага дому, з нашых сэрц. І тут трэба стаяць на стражы. І таму, як не будзе апекуна, як не будзе стабільнасці ў сям'і, то сям'я як ветер гуляй, то в одну сторону, то в другую, не? І таму може бути так, що жонка буде шукати мужчину, не? Хто запікується їй, не? Хто буде тим, хто буде дає опорою, не? І таму вельмі важна, каб мы гэта разумелі, бо гэта выклік сучаснасці, бо раней культура, то таксама сацыяльная такая сфера, то яна накіроўвала на тое, што мужчына, галава сям'і, мужчына, той, хто апякуецца, мужчына, той, хто паша землю, хто дабывае зерня, хто апякуецца, напрыклад, канём. Жанчына не апекавалася канём, бо гэта небяспечна, а жанчына хадзіла даіць кароў, не? І таму былі ролі канкрэтныя апісаныя, і жанчына сама не магла пражыць у вёсцы без мужчыны.
Яна не магла сама баранаваць, яна не магла сама плугаваць, яна не магла сама збіраць ураджай, бо фізічна не магла. Як сёння ўжо гэтыя ролі і ў сучаснасці гэтыя ролі яны змешваюцца, бо функцыя, якую спаўняе жанчына і мужчына, так, то яны ўжо перакрываюцца, так, то я не гавару, каб цяпер садзіць поле чи там штосьці, але каб захаваць тыя каштоўнасці, каб быў у сям'і апекун, стабільны апекун, якім з'яўляецца мужчына, каб быў той, хто аберагае сям'ю. І таму вельмі важна таксама пра эту стабільнасць і апекунства, калі мы гаворым, то, напэўна, вельмі важна, каб мужчына маліўся за сваю сям'ю. Бо ён, як аберагае сваю сям'ю, ну то каб хтосьці не ўкраў нічога, ну то добрыя дзверы ставіць і замок хорошы, не? Але каб быў той апекун, таксама апекаваўся ў духовым справе, мужчына адказны, каб апекавацца ў духовай справе, разам за жонку, за дзяцей, разам пайсці у святыню, на імшу, разам задбаць пра споведь, разам задбаць пра духовы стан, не толькі матэрыяльны стан сваёй сям'і, але таксама пра духовы стан мужчына, который адказны, который гарантам стабільнасці і апекі, ён павінен таксама дбаць о духовным стане. І, напэўна, калі мужчына стаіць на каленях, гэта велічны знак, і гэты знак астаецца ў памяці, не? Бо я, напрыклад, памятаю са свайго дзяцінства, калі там мадліліся і так далее, каждый вечар, чи там на каленях станавіліся і маліліся, чи у нядзелю ружанцам маліліся. Але гэта ў памяці дзесь так астаецца. Але помню, калі я са сваім дзядуня мой быў хворы, і яму рабілі тады аперацыю, і ён хворы быў у Гродні ў нас, пасля шпіталя. І помню, калі мы вечарам з дзядуня сказаў, пашлі ружанца памолімся, і мы вечарам запалілі свечку перед фігуркай Маці Божай і маліліся разам ружанцам. Не знаю, чему вот этот момент у меня в памяти. Дзядуня, который старший был, так, и мы разом модлились ружанцем, мужчина. Или раз мы с мамой, или раз мы с бабушкой и так далее, але мужчина. И это осталось у меня, не знаю чему, але гэты прыклад, дзядуне цяжко было становиться на колени, але он становился на этой колени, так, и мы молились ружанцем, не? І таму мужчына сапраўды з'яўляецца тым прыкладам і для дзяцей, асаблівым чынам для дзяцей гэтай стабільнасці і прыкладам веры. І таму вельмі важна, каб мы пра гэта памяталі, бо ад вас залежыць бяспека вашай сям'і, ад вас залежыць ахова вашай сям'і, і ад вас залежыць супакой, Божий лад и вера в вашей семье. Бо вы за это будете отказаны. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!